Добрый дзень. А неўзабаве ўжо менш чым праз месяц у Беларусі адбудзецца адзначэнне 101 угодкаў абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. 25 сакавіка дата, калі была абвешчана беларуская дзяржаўнасць, беларуская незалежнасць. Альбо была спроба, таму што можна па-рознаму адыходзіць. Традыцыйна ў гэты дзень праходзілі масавыя акцыі. Гэтыя масавыя акцыі праходзілі адмыслова, таму што асабліва пасля прыходу Лукашенка яны былі афарбаваны збольшага якраз такі як акцыі пратэсту. І з цягам часу значная частка беларускіх апазіцыйных партый, беларускіх прадэмакратычных партый, яна патрапіла ў пастку фармата. Ёсць дата, якую нельга не адзначыць, і атрымалось так, што ў Беларусі склаўся, назовем так, гадавы пратэсны цыкл, прынамсі 3 акцыі, якія абавязкова мусяць прайсці. Гэта дзень волі 25 сакавіка, гэта Чарнобыльскі шлях 26 красавіка, гэта дзеды 2 лістапада. Все. Такі фармат, ён дастаткова цікавы, таму што ён, як не парадаксальна, багата ў чым быў выгадны і уладзе, і апазіцыі, таму што адны выказвалі свой пратэст, сваю пазіцыю, спрабавалі сабраць людзей, другія разумелі, што гэтая акцыя будзе, яна ўжо, умоўна кажучы, запланаваная, і, адпаведна, яны рыхтаваліся. На фоне гэтага неяк губляўся сам сэнс гэтай акцыі, сам сэнс адзначэння, таму што з аднаго боку, калі ты адзначаеш, калі ты бярэш гістарычную падзею на сцяг як свой сімвал, ты не будзеш цвяроза яе аналізаваць. Па-першае, ты проста робіш з пэўных гістарычных постацяў іконы. Твае апаненты, адпаведна, яны робяць адваротна, яны робяць іх увасабленне проста зла альбо памылак і так далей. У той жа самы час аналіз, самае галоўнае, чаму не атрымалася. Што было добра, што было кепска, гэта не было. І найгалоўнейшае, не было спробы выйсці за межы гэтай рэзервацыі, таму што склалася рэзервацыя, адпаведна, нават звычайна насельніцтва, но яно бачыла, што так, гэта акцыя пратэста праходзіць, і ўсё. Акцыі праходзілі больш масава ў той момант, калі былі некія сацыяльна-эканамічныя патрасенні. Пры гэтым людзі выходзілі пратэставаць, а людзі не выходзілі адзначаць 25 сакавіка. Сыходзячы з гэтага, не расстаўляліся маркеры ідэнтычнасці, не паказвала, што гэта свята нашае, і не пашыралась патэнцыйна нават кола тых, для каго Беларусь гэта нешта большае, чым проста кропка на мапе. І так бы, в прынцыпе, працягвалася дастаткова доўга, каб не здарылася дастаткова цікавая рэч. На пэўным моменце, з аднаго боку, крызіс старых апазіцыйных партый прывёў да таго, што з'явіўся крызіс, у тым ліку і фармата правядзення, а з другого боку падрасло цэлае новае пакаленне, якое не фармалізаванае ў нейкіх палітычных структурах, якое летась взяло на сабе ідэю правядзення акцыі 25 сакавіка. Яна прайшла, прычым яна прайшла дастаткова цікава ў форме менавіта адзначэння, у форме больш свята, чым пратэсту, і як не парадаксальна, альбо наадварот, як лагічны вынік, яна вельмі добра ўклалася і багата ў чым спрычыніла менавіта нармальны дыскурс. Хто мы такія, што мы робім на гэтай зямлі і што такое беларуская дзяржаўнасць. Чаму так атрымалось? Улічваючы, што апошнія гады у нас пастаянна такія акцыі, скажем так, забаранялі. Тут, в прынцыпе, все дастаткова проста. Беларуская ўлада з 95-го года, пры Лукашенку, а да гэтага яшчэ Кібіш, паспяхова гулялася з Расіяй. Спачатку да 99-го года фактычна Лукашенко думаў, што ён стане кіраўніком адзінай вялікай аб'яднанай дзяржавы. І, адпаведна, як сказаў адзін з украінскіх аналітыкаў, мой добры знаёмы Павел Казарин, індусам праходзіўся па ўсім беларускім. Але з 2000 года паспрабавалі гуляцца ў гульню, якую Беларусі хрысцілі лёзунгі ў абмен на грошы. Гэта азначае, што беларускія ўлады гавораць пра рускіх са знакам качества, пра братэрскую любоў, Расія за гэта плаціць. І плаціць, дарэчы, шмат. Але на пэўным моманце такая схема дала трэшчыну, таму што расейцы захацелі і атрымаць шмат. Мы захацелі кантроль над беларускай эканомікай і патэнцыйна кантроль над беларускай палітыкай. У такім фармаце той же самы Лукашенко, ён апынуўся ў складанай сітуацыі, таму што калі пэўным чынам супраціўляцца гэтаму, калі пэўным чынам упірацца, то ён мусіць сказаць, чаму беларусы не расейцы. Але, зважаючы на папярэднюю гісторыю, калі шла прапаганда пра рускіх зноткі са знакам качества і скарыноўкі тварыў в Піцері, то у такіх рамках дастаткова цяжка сказаць, чаму нам не патрэбна
Российской Федерации. Чему мы маем быть самостоятельным? Пачалося тое, что некоторые аналитики назвали мягкой беларусізацыяй. Ну, в принципе, я так само. Але пытанне ў тым, што гэта беларусізацыя не мае нічога агульнага з прасоўваннем менавіта беларускасці. Гэта змяшчэнне пэўнай маркераў ідэнтычнасці, каб насельніцтва ўспрымала сябе не як расейцу, як асобны народ, як асобную нацыю, альбо палітычную, альбо этнічную, як заўгодна. І на пэўным моманце так паўстала патрэба у тым ліку звярнуцца і да нацыянальных сімвалаў, і да нацыянальнай культуры. Але беларускія ўлады яны не будуць і яны не робяць актыўных захадаў па прасоўванню беларушчыны. Чаму? Таму што ізноў-такі гэта побочны эфект аўтарытарызма, бо аўтарытарны уладар альбо дыктатар ён не можа сказаць, што ён калісьці памыляўся. Для Лукашенка павярнуцца ў бок беларускасці гэта азначае, што першы крок, які ён зрабіў у 95 годзе, замена сімволікі з рэферэндумам пра збліжэнне з Расійскай Федэрацыяй, ён быў памылковы. І адпаведна, прашу прабачэння, з 95 года пачалося ўмацаванне ўлады самога Лукашэнкі. І калі ён кажа, што стартавы крок быў не ў тым накірунку, можна паддаць сумневу все астатнія крокі, якія рабіліся з гэтага года. Таму, адпаведна, ўлада не можа гэтага рабіць. Але ёсць дастаткова цікавая функцыя, або цікавы падыход, гэта рабіць паводле жадання народу, калі ёсць ініцыятыва знізу. І такім чынам склалася вельмі цікавая сітуацыя. Звярніце ўвагу, калі з'яўляецца неафарбаваны палітычны кантэкст ініцыятыва знізу, гэта можа быць скарга на адсутнасць беларускамоўнага абслугоўвання, адсутнасць блянкаў па-беларуску, то часта густа ўлады рэагуюць. Тое ж самае і што да гістарычных датаў. Фактычна, улады няхай яны не дапамагаюць, няхай не стымулююць працэс, але ўпершыню яны фактычна не замінаюць самім гэтым працэсам. І вот тут вяртаемся да даты 25 сакавіка. Яшчэ раз паўторю, што летась ініцыятыўная група яна правяла такое свята. Яно адбылося, сапраўды, атрымалася шматлікім, атрымалася цікавым, атрымалася светлым і пазітыўным, яно прыцягнула ўвагу. І фактычна упершыню за багата гадоў альбо багата часу тыя, для каго беларушчына гэта нешта большае, чым проста надпіс на паперы, яны выйшлі на дастаткова шырокі кола насельніцтва, таму што саму ідэю беларускай дзяржаўнасці, саму дату Беларускай Народнай Рэспублікі пачалі абмяркоўваць у тым ліку і рэсурсы і людзі, якія ў гэтым не былі зацікаўлены раней, альбо якія ў гэтым не былі задзейнічаны. І такі дыскурс, такі фармат, адна акцыя натуральна нічога не робіць, але яна пакідае пэўны адбітак у памяці і людзей, і, дарэчы, чынавенства. І калі такіх акцый становіцца шмат, то гэта ж называецца сапраўды, як па кроплі можна напоўніць кубак. Ізноў-такі можна гаварыць, ці адчынілася в акно магчымасцю? Не. Я б сказаў так, што для тых, хто хоча прасоўваць менавіта беларускасць, в акно магчымасці яшчэ не адчынілася. Проста старая іржавая засаўка на іржавых болтах, яна адвалілася. А ці зможам мы яе адчыніць, гэта залежыць ужо ад нас, ад звычайных людзей, ад удзелу, ад ідэяў, ад проста актыўнасці. І вяртаемся да 2019 года. Сёлета святкаванне ізноў арганізуе тая ж самая ініцыятыўная група. Як і летась, яны абвесцілі збор грошай талакой на тое, каб правесці гэтае мерапрыемства. Ёсць адмысловы сайт, прысвечаны святкаванню БНР, на якім ёсць 4 варыянта падтрымкі. Ёсць і пляны дзейнасці. Сукупна ўжо, у прынцыпе, на акцыю менскую амаль сабралі. Пытанне ў тым, што тэарэтычна яны могуць сабраць і на пашырэнне геаграфіі, на выхад у абласныя цэнтры, ў буйныя гарады. І тут якраз такі ўсё залежыць ад людзей, таму што патрэбны з аднаго боку грошы, з другого боку удзел саміх людзей, то бишь пэўная актыўнасць, і трэцяе патрэбны у тым ліку інтэлектуальныя рэсурсы. І вось тут можна падысці да самага галоўнага. Чаму гэта важна, чаму я пра гэта кажу? Можна чакаць, што раптам улада павернецца тварам да беларускасці, і ўсё зменіцца, народ раптоўна зразумее альбо хібнасць, альбо слушнасць таго ці іншага шляху. Але прашу прабачэння, калі чакаць, то багата не дачакаюся. Альбо чакаць давядзецца вельмі доўга. А можна маленькім крокам штосьці зрабіць. Можна зрабіць данацыі, проста ахвяраваннем. Можна зрабіць удзел, можна зрабіць чымсьці яшчэ.
на сёння мы маем такую магчымасць, не ідэалізуючы ўладу, не ідэалізуючы іншых, просто разам талакою штосьці зрабіць крок у слушным кірунку. Я разумею, што беларусы традыцыйна не давяраюць адзін аднаму, а сярод нашай нацыі традыцыйна, дзе два беларуса, там тры сваркі, прычым яны такія не актыўна, але як бы там ни было, яны ціхенька ідуць і крыўды не забываюцца, але сёння ёсць магчымасць выйсці з адной вельмі цікавай тэзы. Мы самі робім сваю дзяржаву. Мы самі кіруем працэсамі і стымулюем, спрычыняем працэсы, які ідуць у нашай дзяржаве. І калі мы цвёрда правялі мяжу, дзе мы, дзе астатнія, пасля гэтага, альбо паралельна, без удзелу знешніх сіл, мы самі можам разабрацца, хто каму куў, хто каго пакрыўдзіў. І самае галоўнае, каб стварылася талака, прынамсі, вакол тых датаў, вакол тых тэзаў, якія нас аб'ядноўваюць. Беларуская Народная Рэспубліка, дарэчы, можа стаць адной з такіх гістарычных падзеяў, адной з такіх эпох, адной з такіх тэзаў, сама тэза беларускай дзяржаўнасці, якая можа аб'яднаць. Розна, хто ходзіць пад бела-чырвона-белымі сцягамі, пад чырвона-зялёнымі, просто аб'яднаць вакол адной ідэі. Мы маем магчымасць гэта зрабіць. Вяртаюсь да сваёй аўдыторыі. Сумарна там YouTube, Facebook і так далей, гэта каля 20 тысяч асоб. З якіх прыкладна, крышку больш за траціну гэта беларусы. Магчыма, палова не адсочвае. І калі следам за мною тое ж самае зробяць 1, 2, 3, там няхай 10, 15 чалавек, магчыма, вось якраз такі гэтых кропляў і будзе дастаткова для таго, каб і тое ж самае святкаванне і вынас гэтай тэзы адбыўся па-за межы Менску, адбыўся ў абласным цэнтры, адбыўся, можа быць, у якім-нибудь раённым цэнтры дадаткова. Можа быць, менавіта гэтага якраз такі на сёння і не хапае. Магчыма, менавіта гэтага за месяц можна зрабіць. Я не бяруся зараз судзіць тых, хто альбо крытыкуе, альбо не крытыкуе ініцыятыўную групу, фармат святкавання. Гэта меркаванне кожнага, оно дастойна павагі. Але калі ты маеш нейкі перакананні, альбо ты нешта робіш, альбо ты не робіш нічога. На заканчэнне просто прывяду адзін верш Рыгора Барадуліна, напісаны дастаткова даўно, на пачатку 90-х, але вельмі мне моцна ўпаў на памяць, і, магчыма, ён можа стаць якраз такі тым, альбо пацвердзіць тыя тэзы, якія я толькі што сказаў. 25 сакавіка. Годны дзень беларускай дзяржавы. Веснаплынных вятроў талака. Пыл з кароны атрэслых ржавых. Шматавалі нас досыць арлы. І з адной, і з дзвюма галавамі. Мы ж не з нейкай бязроднай іглы. Нас векі сваіх гадавалі. Мы ратая светла, крывечы, верхачыня міручай пагоні. Маладзік з сакалом на плечы. Гартны меч у цвярдой далоні. Лучыць нашая мара рака. Бел чырвона-белага сцяга. 25 сакавіка. Наша свята. Пароль і прысяга. Дякую.